Вітаю вас! Сегодня неделя, 10 красавіка. У эфире выніковая программа «7 дзён». Мы говорим про самые заўважныя падзеі мінулай семидзёнкі. У студии Ольга Шмаргун. Глядите у выпуску. Подготовлена техника, имеются кадры, настроение у людей, на мой взгляд, такое весеннее. Старшыня палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Владимир Андрейченко ознакомился с ходом посевной кампании в Талачинском районе. Зачастую виновниками возникновения пожаров по причине выжигания сухой растительности являются пенсионеры. Ратаўнікі б'юць трывогу. У области пачасціліся пожары от выпальвання сухой травы. Есть ахвяры, таму супрацоўнікі МНС активно занялись профилактикой. Вот если береза находится выше, сок, во-первых, идет хорошо и можно снять за день до 50 литров. Лясныя гаспадаркі в области сёлета намераны нарыхтаваць не менш за 1500 тонн бярозавага соку. Реализуюць яго у асноўным насельніцтву і за межы Беларусі, таму што перапрацоўчыя прадпрыемствы не ў стане своечасова разлічыцца з лясгасамі. Аграрыі Віцебскай области павінны правесці вясенне-палявыя работы ў максімальна сціслыя тэрміны. Такую задачу поставіў старшыня палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Владимир Андрейченко. Падчас рабочай паездкі на Талачыншчыну спікер азнаёміўся з ходам палявых работ у раёне. Наведаў мадэрнізаваныя садавіна і бульбасховішча мясцовага кансервавага завода, а таксама перарэзаў стужку на адкрыцці лініі розліву натуральных сокаў на прадпрыемстве. Падрабязнасці у Віктора Праліча. Про тое, што вясновы дзень год корміць у Прыдвінскім краі, ведаюць не па чутках, а таму на павестцы дня сёння тэрміны сяўбы. Владимир Андрейченко арыентуе аграрыяў справіцца за 10-12 дзён. Для гэтага ў вобласці перашкод няма. Адзінае, што выклікае насцярожанасць, недахоп мінеральных тукаў. Агрономы от этого отвыкли. Надо поднимать, я считаю, картограммы, которые есть по каждому хозяйству, поднимать почвенные карты, смотреть наличие подвижных форм, по-моему, правильно так, фосфора, калия, да, Николай Николаевич? И смотреть в полях, где надо вносить, а где не надо. Потому что у нас в последнее время специалистов нет, агрономов. Вносят эти удобрения, где нужно, где не нужно. И зачастую, где нужно, туда и не вносят. Пытанне пасяўной кампаніі не адзінае ў рабочай паездцы спікера. Старшыню палаты прадстаўнікоў цікавіла і мадэрнізацыя сховішчаў Талачынскага кансервавага завода. Сёння прадпрыемства адно з буйнейшых у краіне па вытворчасці і пастаўцы не толькі на айчыны, але і расійскі рынак сельгаспрадукцыі. Яна славіцца добрай якасцю і запатрабавана ў пакупнікоў. Але і на дасягнутым завод не спыняецца. З удзелам спікера і кіраўніка вобласці Мікалая Шарснёва адкрылі новы цэх па вытворчасці натуральных соку без дабаўлення вады і цукру. Новый объект – это новые финансы, это новая добавленная стоимость. На этом не останавливаться, безусловно. Мы уже сегодня оговорили новые пошаговые действия в развитии данного предприятия. И я думаю, когда мы будем более плотно и тесно работать, то и быстрее движения у нас будут в правильном направлении. Магутнасць новай лініі 6 мільёнаў літраў у год. Пакуль тут выпускаюць 4 разнавіднасці прадукту, але актыўна вядуцца распрацоўкі па іх павелічэнні. Ёсць дамоўленасці і па экспартных пастаўках. Важно то, что это предприятие работает на собственном сырье. И мы сегодня открыли новый цех по производству соков. Это новые рабочие места, что очень актуально для нашего времени. Совершенно новые рабочие места. Это, я думаю, достойный пример для подражания, как надо работать. Когда предприятие не проедает себя и не требует бюджетных средств, а за счет собственных оборотных средств, получает такое развитие. Нам надо строить еще завод по замораживанию картофеля, производству картофель фри. Конечно же, надо рассчитываться, что сад надо увеличивать гораздо и строить еще фруктохранилище. И объемы картофеля, которые мы производим, нынешнего картофеля-хранилища, которое вы видели, тоже не уже вмещаются. То есть надо постоянно работать по расширению. У 90-е завод быў пад пагрозай закрыцця, патрабавалася грунтоўная мадэрнізацыя. Падчас рабочай паездкі на прадпрыемства прэзідэнта краіны ў 2010-м было прынята рашэнне вытворчасць захаваць і выдзеліць сродкі на рэканструкцыю. Пасля гэтага прадпрыемства і атрымала другое жыццё. Сёння Талачынскі кансервавы завод упэўнена стаіць на нагах і працягвае развівацца. Віктор Праліч, Леонид Табула, навіны Талачынскі раён.
Да пасяўной прыступілі ўсе раёны паўночнага рэгіёну. Докшыцкі раён засеяў больш за 2000 гектараў, пятую частку плошчаў. Каля 1500 гектараў засеялі ў Чашніцкім раёне, больш за 1000 у Бешанковіцкім. Паралельна на палетках вядуцца іншыя работы – узворванне глебы і падкормка азімых збожжавых культур і азімага рапсу. Полацкі і Шаркаўшчынскія раёны зрабілі падкормку больш як на палове плошчаў. Усяго па вобласці падкормлена чвэрць плошчаў азімых збожжавых. Умовы надвор'я спрыяльныя, гаспадаркі нарошчваюць тэмпы работ. Віцебскі завод буйнапанельнага домабудавання асвойвае новыя рынкі. У горадзе Калуга Расійскай Федэрацыі віцебскія будаўнікі ўзводзяць 10-павярховы жылы дом на 5 пад'ездаў. Спадзяюцца, што за гэтым з'явяцца і іншыя заказы ў суседняй краіне. Але асноўны аб'ём работ будаўніцтва шматпавярховак у Віцебску і Оршы. Строим свой дом, то есть именно финансирование Рублевский ДСК, дольше коммерческий дом. Один дом мы построили, вчера была сдача дома. На данный момент строим второй дом, это микрорайон Медцентр. Строение 2, объекты в заделе есть, готовим фундаменты на новые дома. Но есть годовая программа предусмотренная и подписана, утвержденная Витебским облсполкомом, утвержденная в министерстве. И по этой программе мы четко работаем. То есть по обеспеченности работы, двухсменный режим, полные недели, мы загружены до конца года. Праведзеная мадэрнізацыя вытворчасці завода буйнапанельнага домабудавання дазваляе ажыццяўляць праекты без прыцягнення дадатковай рабочай сілы. Магутнасці завода пакуль загружены толькі на 40%. Тым не менш, прадпрыемства працуе стабільна у 2-3 змены. Віцебская вобласць займае 5-е месца па колькасці насельніцтва ў рэспубліцы пасля сталіцы, Гомельскай, Мінскай і Брэсцкай абласцей. У паўночным рэгіёне па дадзеных Нацыянальнага статыстычнага камітэта пражываюць 1 196 000 чалавек. Крыху больш за трэць насельніцтва вобласці вяскоўцы. Самы населены сельскагаспадарчы раён Глыбоцкі. Тут жывуць каля 38 000 чалавек. Самы маланаселены Расонскі. Тут крыху больш за 9,5 тысяч чалавек. Лясныя гаспадаркі вобласці сёлета плануюць нарыхтаваць не менш за 1500 тонн бярозавага соку, але гэта пры ўмове паспяховай яго рэалізацыі. Паколькі перапрацоўчыя прадпрыемствы рэгіёна не ў стане разлічыцца за пастаўленую прадукцыю, віцебскія лесанарыхтоўшчыкі вымушаны шукаць рынкі збыту за межамі вобласці. У Віцебскім лясгасе зрабілі стаўку на продаж насельніцтву. Тэму працягвае Інна Кірыенкова. Все зависит от места расположения березы, где находится. Вот если береза находится выше, сок, во-первых, идет хорошо и можно снять за день до 50 литров. Бярозы для подсочки імкнуцца выбирать на ўзгорках. Тут и солнце праглядвае часцей, а значит и соку собрать можно будзе больш. У лосвіцкім лясніцтве штогод назапашваюць до 10 тонн вітаміннага напою. Для гэтага адвялі 3 гектары лесу. Нарыхтоўку пачалі тыдзень таму, аднак толькі зараз працэс гэты стаў больш інтэнсіўным, калі начныя тэмпературы перавысілі 0. Ажывіўся і попыт людзей на лясны прадукт. Мясцовыя жыхары адразу пацягнуліся ў лес. Здесь берем второй год подряд, потому что мы здесь живем недалеко. Ну, как не знать, что в лесничестве сок заготавливают. Про это знаем, берем, закатываем, квас делаем. Я медовуху люблю делать на березовом соке, когда получается. Ну, всем советую. Это сила, польза, здоровье. За дзень на гэтай дзялянцы збіраюць до 500 літраў соку. Усё разыходзіцца на ўра, заўважае ляснічы. Упэўнены, што з рэалізацыяй праблем не будзе. Позвонил Лосвицкое лесничество ближайшее по телефону. Сказали, когда приехать, в какое место. Приехали, быстренько налили. Домой привяжу, жена будет довольная. Ежегодно у нас одни и те же люди. Телефоны лесничества знают. Да, местных жителей, лесники оповещают, что идет заготовка сока, приходят, обращаются в лесничество. Чтобы не было обидно, записываем очередь, литраж, телефоны, по которым можно связаться. И по мере продвижения очереди отпускаем. У Віцебскім лясгасе сёлета робяць стаўку на реализацию насельніцтву. Цены прымальныя, да и оплата на месцы. В прошлом году мы выполнили 48 тонн, реализовали населению и плодовочному Новкинскому комбинату. В этом году из-за, скажем, нашего выгодного расположения к городу территориальному и большому спросу на сок березовый будем стараться реализовать населению и выполнить план 50 тонн.
Адпраўляць сок на перапрацоўчыя прадпрыемствы в обласці лесанарыхтоўшчыкі не спяшаюцца. Віна таму запазычанасць за мінулы год. Таму шукаюць іншыя рынкі збыту. Першыя 50 тонн вітаміннага напою ўжо рэалізавалі ў Літву. Таксама ёсць дамоўленасць на пастаўку прадукту на мінскі завод безалкагольных напояў. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебскі раён. З пачатку вясенне-летняга пажаранебяспечнага сезону на тэрыторыі вобласці адбылося каля 40 пажараў па прычыне выпальвання сухой травы. Агонь знішчыў расліннасць на плошчы больш за 30 гектараў. Адзін чалавек загінуў і яшчэ адзін атрымаў траўмы з-за выпальвання мінулагодняй травы. Наша здымачная група разам з супрацоўнікамі МНС накіравалася ў Бешанковіцкі раён, каб яшчэ раз папярэдзіць жыхароў, наколькі гэта небяспечная справа. Сёлета бешанковіцкія ратаўнікі 6 разоў выязджалі на ліквідацыю гарэння сухой травы. Дзесьці прычынай стала кінутая на ўскрайку дарогі цыгарэта, дзесьці вяскоўцы палілі смецце і полымя распаўсюдзілася далей. Але якой бы ні была прычына, агонь за лічаныя хвіліны можа знішчыць гектары мінулагодняй расліннасці, перакінуцца на пабудовы, а калі побач апынецца чалавек, то і яму не ўратавацца. К сожалению, один мужчина уже был обнаружен в горящей траве и одна женщина травмирована. Зачастую виновниками возникновения пожаров по причине выжигания сухой растительности являются пенсионеры, которые, к сожалению, и в первую очередь и страдают в случае возникновения данных пожаров. Для профілактыкі сёння ратаўнікі літаральна ідуць на дым. У вёсцы Крупеніна жыхары прыбіраюць участак пасля зімы, вогнішча на пашы. Значыць, пагрозы пажару няма, аднак папярэдзіць не будзе лішнім. Ну, вы знаете, что в ветреную погоду, в принципе, нельзя разводить костры. Но у вас здесь как бы сухой такой, как таковой, сильно травы нету, конечно. Очень осторожно надо быть с этим делом. У вёсцы Камоскі дымок бачны якраз за магазинам. Побач нікога, толькі кінутыя інструменты выдаюць, што ў агню ёсць гаспадар. Ён схаваўся не столькі ад ратаўнікоў, колькі ад адміністрацыйнай адказнасці. За развядзенне вогнішча ва неўстаноўленых месцах могуць папярэдзіць, а могуць даць штраф до 12 базовых. Вот смотрите, здесь у вас такие заросли. В любой момент может все загореться. Рядом находится строение. И магазин, и жилые дома. Тут же ў магазине супрацоўнікі МНС праводзяць з месцічамі прафілактычную гутарку і раздаюць лістоўкі. Аказваецца, смецце ў Камосках выкінуць праблематычна, не хапае кантэйнераў. Вось і паляць яго вяскоўцы, хоць і баяцца штрафаў. Непадалёк яшчэ адно вогнішча, цяпер на агародзе. Побач драўляныя пабудовы і вялікі участак метровага сухастою. У ветранае надвор'е гэта можа абярнуцца бядой. Не, у меня все далеко, все мне далеко. Нет, так чуть ветерок, и вот сейчас... Не, ветер туды, ветер туды. За недагледжаны участак суседзяў папярэджвалі не аднойчы. Вось і зараз плануюць прыцягнуць да адказнасці. Увогуле сёлета ў раёне складзены 20 прадпісанняў за невыкананне правілаў пажарнай бяспекі. Работа в целом проводится. Везде развешаны информационные листки, если вы заметили, и на конторы, и в мастерской работу с механизаторами проводили при выезде в поле, что действительно нельзя зажигать. Отдельные люди, которые не все освоили данные азы. Профілактыка пажараў, у тым ліку і ад выпальвання сухой травы, гэта справа і раённых уладаў. Ім на месцы прасцей кантраляваць абыходжанне з агнём. На справе ж правілы пажарнай бяспекі вяскоўцаў тлумачаць ратаўнікі. Яны на ўласныя вочы неаднойчы бачылі, што можа нарабіць бяскрыўднае вогнішча. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Бешанковіцкі раён. Віцебская вобласць далучылася да міжнароднай валанцёрскай акцыі па ліквідацыі несанкцыянаваных звалак смецця «Зробім 2016». У Віцебску каля сотні валанцёраў прыбіралі лесапаркавую зону на Юркевай горцы. У акцыі прынялі ўдзел не толькі студэнты і эколагі. Супрацоўнікі МНС і абласнай бібліятэкі імя Леніна таксама збіралі смецце і наводзілі парадак у месцах масавага адпачынку. Правялі таксама і добраўпарадкаванне Свята-Георгіевскай крыніцы. Запрещается размещать отходы в несанкционированных местах. За это предусмотрена административная ответственность. Поэтому всем гражданам территории Витебской области рекомендуем соблюдать природоохранное законодательство в части обращения с отходами. Мне, например, и моим товарищам не позволяет совесть что-то бросить, какой-то мусор. Наверное, они думают, что, подумаешь, там 1-2 бутылки или бумажка ничего не стоит, но вместе, когда собирается, это большая проблема. Я считаю, тех, которые мусорят, стоит просто пригласить на подобные акции, и человек, который, подняв бумажку уже однажды, вряд ли ее бросит снова. У Віцебску каля 200 валанцёраў і супрацоўнікаў грамадскіх арганізацый прыбралі парк імя Фрунзе, але самай масавай акцыя стала ў Браслаўскім раёне. Тут пра свой удзел заявілі больш за 500 чалавек.
Суседскія войны ў цэнтры Віцебска. Жыхары пяціпавярхоўкі на вуліцы Кірова вымушаны цярпець шумных суседзяў. І ўвесь час новых, таму што адну з кватэр гаспадары ператварылі ў гатэль. Усё выключна ў рамках закону, з афіцыйнай рэгістрацыяй і выплатай падаткаў. Толькі вось людзям за сцяной ад вясёлых кампаній няма спакою. Зварот у ЖЭУ і раённы аддзел унутраных спраў падпісалі жыхары адразу некалькіх кватэр. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» таксама патэлефанавалі і расказалі нашай здымачнай групе, што стаміліся ад святаў кожны дзень. Што такое бяссонныя ночы, віцяблянка Вікторыя Яськова даведалася каля года таму. Тады ў яе якраз змяніліся суседзі паверхам вышэй. Замест ціхай пенсіянеркі аб'явіліся новыя гаспадары. Яны і пачалі здаваць жыллё на суткі. Кватаранты змяняюцца амаль штодзень. Для пастаянных жыхароў гэта стала праблемай. Шум, цыгаретны дым, музыка, спевы і скокі пасярод ночы. Пад Новы год тут не спалі ўсім пад'ездам. Тады і вырашылі звярнуцца ў міліцыю і ЖЭУ. Я единственное, чего хочу, чтобы нам давали по ночам спать, потому что квартира маленькая, уйти мне некуда, другой комнаты у меня нет. Вот. И что делать, я не знаю с этой проблемой. У пяціпавярховым доме пасляваеннай забудовы танюткія драўляныя сцены і дрэнная гукаізаляцыя. Таму кожны чых суседзяў тут чуваць вельмі добра. Аднак ёсць і агульныя правілы карыстання жылымі памяшканнямі, зацверджаныя Саветам міністраў Беларусі. Іх Вікторыя вывучыла добра. Пасля такіх скаргаў ЖЭУ павінна ўстанавіць у кватэры спецыяльныя датчыкі і памераць узровень шуму. Вось толькі неабходных прыбораў у камунальнікаў няма. Жанчыне прапанавалі набыць іх самастойна за ўласныя сродкі. Таму прыструніць шумных суседзяў, як і раней, надзейней пры дапамозе міліцыі. Здравствуйте. Меня беспокоят соседи. Очень шумят. Да. Приедьте, пожалуйста. У чыгуначным аддзеле ўнутраных спраў адрас Вікторыі ведаюць добра. Па ім выязджаў нават сам кіраўнік аддзела. Аднак падставы для адміністрацыйнага працэсу не знайшлося. Ліхіх кватарантаў усяго толькі просяць паводзіць сябе цішэй. Лица там собираются различные, и при выбытии на эти адреса, конечно, мы проводим профилактические беседы с ними. Речи о том, чтобы они нарушали общественный порядок, не идет, поэтому к административной ответственности мы никого не привлекали. Таких оснований у нас не было. Аднак у ЖЭУ, куды Вікторыя звярнулася з заявай месяца 2 таму, зусім іншая інфармацыя. Майстар запэўнівае, зараз якраз рыхтуюцца дакументы для перадачы ў суд. Совместно с ОВД железнодорожным районом подготавливаются материалы для подачи в суд. Были опрошены соседи. Факт административного правонарушения подтверждается. Каму верыць, незразумела. Цікава, што гаспадар шумнай кватэры афіцыйна аформлены як індывідуальны прадпрымальнік і плаціць падатак ад сваёй дзейнасці. Таму па законе прэтэнзій да яго аніякіх. Вікторыя тым часам зусім не хоча распачынаць суседскія войны. Яна нават выставіла сваю кватэру на продаж і цяпер шукае жыллё выключна на апошнім паверсе, каб дакладна не мець праблем з суседзямі зверху. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. З надыходам вясны і пачаткам дачнага сезону павялічваецца пасажырапаток на чыгунцы. За мінулы год у прыгарадных цягніках знесены 6 крадзяжоў. 10 чалавек загінулі на рэйках. Каб нагадаць пра правілы бяспекі, на чыгунцы ідзе комплекс прафілактычных мерапрыемстваў пад назвай «Прыгарадны цягнік». Супрацоўнікі міліцыі разам з вайскоўцамі і дружыннікамі арганізуюць суправаджэнне прыгарадных цягнікоў. Зачастую совершаются такие правонарушения в пригородных поездах, как нахождение в состоянии алкогольного опьянения, распитие спиртных напитков, нецензурная брань, курение табачных изделий. Все это административные правонарушения, и граждане, их совершающие, подлежат административной ответственности. Также хотел обратиться к гражданам и предупредить, чтобы вы внимательно смотрели за своим имуществом при следовании в пригородных поездах. Зачастую люди обращаются, утрачивают свои планшеты, мобильные телефоны, оставляют сумки с личными вещами. И хочется еще раз напомнить, что безопасность прежде всего в ваших руках. Берегите себя и свое имущество. Все это зависит только от вас. Дарэчы, за такія адміністрацыйныя правапарушэнні, як курэнне, распіццё спиртных напояў, знаходжанне ў стане алкагольнага ап'янення, прадугледжана адказнасць, штраф у памеры больш за 1,5 мільёна рублёў. У Віцебску затрымалі фальшываманетчыкаў, якія з сапраўдных 5-доларовых купюр рабілі фальшывыя 50-доларовыя. Збываць падробкі зламыснікі пачалі ў канцы мінулага года. У асноўным на іх вуду трапілі
тыя, хто купляў долары на вуліцы. Як здавалася, па больш выгадным курсе. На вобмацак падробка нічым не адрознівалася ад сапраўднай купюры. У той жа час вызначыць фальшыўку можна было і няўзброеным вокам. Партрэт амерыканскага прэзідэнта заставаўся з 5-доларовай купюры, а прозвішча было перапісана. В ходе предварительного расследования установлено, что указанные граждане сбыли на территории города Витебска поддельные денежные билеты $50 США каждый. На общую сумму $1850 США, всего 37 денежных билетов. В настоящее время предварительное расследование продолжается, выясняются все обстоятельства уголовного дела и проверяется причастность к совершению данного преступления иных лиц. На обороте в углах измененный номинал 50 и по сторонам и сверху ближе к углам оригинальный номинал 5, то есть 5. И опять же прописаны буквами измененный номинал. Зараз затрыманыя знаходзяцца пад вартай, узбуджана крымінальная справа. Зламыснікам пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Падлёзна мікрааўтобус збіў на краі праезжай часткі 3 16-гадовых падлеткаў. Адзін хлопец, 11-класнік мясцовай школы, ад атрыманых траўмаў загінуў. Двое яго сяброў аднагодак дастаўлены ў бальніцу. Абставіны здарэння высвятляюць следчыя. З падлеткамі сустрэлася і наша здымачная група. Дорожно-транспортное здарэнне адбылося о 9 гадзіне вечара недалёка ад Лёзна на аўтадарозе Р-21 Витебск, мяжа Российской Федерации. Мікрааўтобус рухаўся ў бок Смоленска, падлеткі ішлі ўздоўж дарогі. У лічаныя секунды апынуліся пад калёсамі. Адзін з хлопцаў загінуў на месцы. Двух з траўмамі рознай ступені цяжкасці хуткая даставіла ў раённую бальніцу. Зараз яны знаходзяцца пад наглядам медыкаў, праходзяць курс лячэння. Состояние больных было удовлетворительное. Поступили с диагнозом ЗЧМТ, сотрясение головного мозга, закрытый перелом кровцового ушиб почки, у Киртию закрытый перелом 9-го ребра слева. Состояние на сегодняшний день удовлетворительное. Проходит лечение у нас в хирургическом отделении. Момент аварии подлетки не памятуюць, кажуць, што асэнсавалі, што адбылося по дарозе ў бальніцу. Тое, што засталіся жывыя, называюць цудом. Ну, скорую сели. Двери закрываются, смотрю, друг еще лежит в канаве. Я говорю, а что мы его не забираем? Ну, говорят, типа, все. Ну, я спрашиваю, что все? Сказали, ну, типа, умер. Ну, сразу, ну, как бы, паника такая, ну, небольшая началась. За рулем быў вадзіцель аднаго з таварыстваў з абмежаванай адказнасцю, 39-гадовы жыхар Витебска. По факту аварии узбуджена криминальная справа. В ходе работы на месте происшествия следователями произведен осмотр, назначены необходимые судебные экспертизы, допрошены свидетели. У водителя автомобиля изъяты биоанализы. По предварительной информации, все участники дорожно-транспортного происшествия были трезвы. В настоящее время расследование уголовного дела продолжается. Следователи продолжают выяснять все обстоятельства произошедшего. Зараз жыццю і здароўю хлопцаў нічога не пагражае. В бліжэйшыя дні яны правядуць у бальніцы. Абставіны смяротнага дарожна-транспартнага здарэння высвятляюць следчыя. З наступленнем вясны сітуацыя на дарогах ускладнілася. Па аператыўнай інфармацыі за апошні месяц у рэгіёне у дарожна-транспартных здарэннях пацярпелі 8 дзяцей і падлеткаў. Юлія Устінова, Марына Рамановска, Александр Прыстаўка. Навіны, Лёзненскі раён. А мы працягваем, глядзіце далей у праграме «7 дзён». Гран-пры міжнароднага фестывалю сучаснага танца «Зрабі крок наперад» узялі дэбютанты з Астаны, калектыў «Самрук». Усяго ж форум сабраў каля 300 удзельнікаў з вышэйшых навучальных устаноў Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана. У абласным савеце дэпутатаў ушанавалі батутыстаў, якія ў складзе нацыянальнай зборнай Беларусі заваявалі 10 узнагарод на чэмпіянаце Еўропы ў Іспаніі. Віцебічам 25. Да свайго юбілею рэдакцыя гарадской газеты вырашыла зрабіць для чытачоў і любімага горада 25 добрых спраў. Пачалі з майстар-класа па скандынаўскай хадзьбе. Віцебскі трамвай рыхтуецца адзначыць 120-годдзе. Сёння ў горадзе над Дзвіной 9 трамвайных маршрутаў агульнай працягласцю больш за 200 кіламетраў. Гульня як дарослае жыццё. Замест казакоў-разбойнікаў сучасныя дзеці гуляюць у банк і турыстычнае агенцтва. Спецыяльны куток для новых забаў з'явіўся ў яслях садку нумар 42, нездарма. Наш корэспандэнт Настасья Броўка даведалася, у што зараз гуляюць нашы малышы.
Пачалося ўсё з гульні ў турыстычнае агенцтва. Маленькім вандроўнікам так лепей было вывучаць навакольны свет. Гульня так спадабалася, што побач з турагенцтвам адчынілі і аддзяленне банка. На вандроўкі патрэбных грошай. Цяпер нават у мясцовым салоне прыгажосці можна разлічыцца пластикавай карткай. Детям эта тема близка, потому что деньги – это рядом, это близко, это магазин, это почта, это все виды оплат. Дети познакомились с такими понятиями, как платежная карточка, кредиты, платежи и даже с понятием, с таким интересным словом депозитарий. Спачатку дзецям распавялі, навошта патрэбны крэдыты, як карыстацца банкаўскай карткай і што такое пін-код. Цяпер хлопчыкі і дзяўчынкі замацоўваюць веды ў гульнях. Вводите пароль. Ваши деньги оформлены на карточку. В разные времена, в разные эпохи дети играют, отражают в своих играх именно то время, ту эпоху, в которой они проживают. И в игровую деятельность широко вошли игры с новым содержанием. Это игры, такие игры, как «Спасатели», «МЧС», и вот турагентство, и в частности «Игра-банк». Дзіцячыя гульні, дарослы сусвет у мініяцюры. Нават па выбраных ролях хлопчыкаў і дзяўчынак можна прадбачыць гендернае размеркаванне ў розных прафесіях у будучым. Позицию руководителей банка берут наши девочки. Мальчики выбирают на себя роли охранников, инкассаторов. Когда я вырасту, я хочу работать в банке. Я уже много чего знаю. И я хочу себе взрослую карточку, как у родителей. Між тым, старая добрая гульня дочкі маці не збіраецца здаваць пазіцыі. І хоць сучасная матуля ў дзіцячай гульні карыстаецца паслугамі салону прыгажосці, мае банкаўскую карту, яна ўсё такая ж пяшчотная і клапатлівая. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Чарнобыльская трагедыя вачыма дзяцей. Прабудзіць пачуцці і паказаць горы і пакуты тых, каму давялося перажыць самую жудасную тэхнагенную катастрофу 20-го стагоддзя. Экафестываль школьных тэатраў і агітбрыгад прайшоў у Віцебску. Сёлета ён прысвечаны 30-й гадавіне аварыі на ЧАЭС. На працягу 2 дзён больш за 40 калектываў з усіх раёнаў вобласці выступілі на сцэне абласнога палаца дзяцей і моладзі. Мы хотели показать эту трагедию с другой стороны, со стороны внутри всей этой катастрофы. То, что ощущали люди, то, что переживали в эти моменты. И конкретно взяли историю женщины Людмилы Игнатенко и ее мужа. Он был пожарным, и в случае катастрофы его вызвали на пожар, не предупредили, и он получил большую дозу облучения и потом умер. Педагоги и дети сами разрабатывают сценарии, и здесь уже представляют на суд нашего жюри. Все представленные здесь коллективы – это победители районных этапов экофестиваля. Здесь у нас представлены лучшие. Акцёрскае майстэрства, пастаноўку спектакля, а таксама касцюмы і сцэнічнае афармленне ацаніла кампетэнтнае журы. Лепшыя школьныя калектывы адзначаны дыпломамі. Зразумець значыць перамагчы. Мастацкае захапленне фатаграфіяй дапамагае Міхаілу Трусаву перамагчы хваробу і дазваляе іншым паверыць у сябе. Упершыню у абласным краязнаўчым музеі ладзіцца выстава незвычайнага фатографа. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава пазнаёмілася з ім і з тымі, хто адкрывае яго свет. Гэта не проста прыгожыя фотаздымкі. Такім бачыць свет Міхаіл Трусаў. Яму 21 год. З ранняга дзяцінства ён пакутуе на аўтызм. Але для сям'і Мішы гэта не прыгавор. Вандраванні сталі сумесным захапленнем. І дзякуючы ім з'явілася гэтая фотавыстава. Першая ў творчасці Мішы. Яркая і змястоўная. Сюды ўвайшлі больш за 30 работ. Эта выставка – это огромный труд души, и это огромный труд семьи, и огромная любовь всей семьи нашей и тех людей, которые его окружают. Вот. Это прежде всего его учителя, учитель музыки, наши психологи, наши врачи.
Нягледзячы на захворванне, Міша навучыўся многаму, іграе на фартэпіяна, рыхтуецца нават паступіць ва універсітэт. Праз музыку і чытанне пазнае свет Міхаіл. Яго мэтанакіраванасці і напорыстасці можна толькі пазайздросціць, уменню бачыць прыгожае ва ўсім і жаданню вучыцца. Адзінае, ён не можа размаўляць, таму свае думкі перадае праз мастацтва. Яго светапогляд праз фокус аб'ектыва. Наша семья очень рада и довольна, что могла наконец увидеть старания нашего внука, что вот первая в его жизни выставка открывается. Я думаю, это не последняя будет выставка. Такіх, як Міхаіл Трусаў, хто пакутуе ад аўтызму, каля 100 ў Віцебскай вобласці. Падтрымаць гэтых не зусім звычайных людзей і накіраваны сацыяльны праект «Асаблівыя дзеці». Мы бы хотели вот этим проектом помочь нашим пациентам самовыразиться, как бы показать себя, и в то же время основная задача – это помочь им адаптироваться в мире и в то же время миру помочь понять этих людей. У реализации проекта задействованы социальные и медицинские работники, музейщики, выкладчики музычного училища. Не только интересно с точки зрения выставить чьи-то авторские работы, но еще и с той точки зрения, чтобы обратить внимание общественности на эту проблему и понять, что самое главное – заниматься, работать, постоянно работать с этими людьми. У творчасці няма абмежаванняў. Міхаіл Трусаў яшчэ раз даказаў гэта сваёй фотавыставай. Яна будзе працаваць да 24 красавіка. Інна Кіріенкова, Сергей Котаў, Навіны Віцебск. Гран-пры міжнароднага фестывалю сучаснага танца «Зрабі крок наперад» узялі дэбютанты з Астаны, калектыў «Самрук». Усяго ж форум сабраў каля 300 удзельнікаў з вышэйшых навучальных устаноў Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана. Канкурсанты прадставілі танцавальныя нумары ў розных стылях, ад мадэрну да аднаактных балетаў. Наш корэспандэнт Віктор Праліч пад уражаннем танцавальных рытмаў. Першыя крокі фестываль сучаснага танца сярод студэнтаў зрабіў 6 год таму. У двухгадовым узросце ён набыў статус міжнароднага. Сёння гэта пацвярджаецца і геаграфіі форуму. Упершыню ў беларускі Віцебск прыехала каманда са сталіцы Казахстана Астаны. Мы хотим танцевать, и мы хотим делиться опытом танцевальным, мы хотим научиться чему-то новому. Мы пришли, да, действительно, на очень хорошую такую борьбу, посоревноваться и сравнить свои силы. Паміж конкурснымі праграмамі экскурсіі па горадзе, між іншым будучыя ветурачы, інжынеры і эканамісты нават падчас знаёмства з фестывальным Віцебскам не развітваюцца ні на хвіліну з любімай справай. «Зрабі крок наперад» – гэта не проста танцавальнае спаборніцтва, а выдатная стартавая пляцоўка для кроку наперад у харэаграфічнай індустрыі. Днём тут праходзяць майстар-класы і сустрэчы з вядучымі харэографамі. Увечары ж эмоцыі прыглушаюцца не толькі спецэфектамі сцэны, але і напружанай атмасферай барацьбы конкурсантаў. Я, в принципе, всегда ценю какую-то такую, знаете, исполнительскую искренность. А если к ней будет добавлен еще определенный уровень профессии, потому что каким бы самодеятельным коллективом, аматорским не был коллектив, все равно определенный уровень профессии должен быть. Если мы занимаемся каким-то делом, мы должны быть в определенной степени профессионалами. Если эти два качества будут сочетаться, для меня это уже хорошо. Усяго ж на галоўнай пляцоўцы форуму ў сцэне нацыянальнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа прайшло некалькі творчых батлаў у разнастайных стылях. Гала-канцэрты ўзнагароджанне пераможцаў адбылося 7 красавіка. Гран-пры фестывалю паехаў у Казахстан. Віктор Праліч і Ян Пчэльнікаў, Навіны Віцебск. Выхаванцы спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы прафсаюзаў «Асілак» заваявалі першае агульнакаманднае месца на рэспубліканскай прафсаюзнай спартакіядзе па грэка-рымскай барацьбе. На рахунку нашых землякоў 11 медалёў, у тым ліку 2 залатыя. Якія асаблівасці меў сёлетні старт і да чаго рыхтаваліся барцы ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Барцоўскі турнір у Віцебску сабраў прадстаўнікоў 10 прафсаюзных школ Рэспублікі Беларусь, а гэта 120 атлетаў, якія спрэчвалі медалі ў 13 вагавых катэгорыях. Сярод іх былі і традыцыйныя фаварыты падобных стартаў – барцы з Гомеля, Гродна і Мінска. Але і гаспадарам было, што супрацьпаставіць сапернікам. Сярэбраныя прызёры апошняй спартакіяды зрабілі важкую заявку на агульны поспех. У фіналы выйшла 13 віцеблян. І гэта нягледзячы на тое, што права выступіць на турніры атрымалі толькі навучэнцы. На этой спартакиаде не участвуют воспитанники интернатов, поскольку нужно будет определить резерв, который есть в наших командах.
занимаюсь в наших школах. Віцеблянін Амін Мірзоєв выступаў у вагавой катэгорыі да 47 кілаграмаў. Хлопец вельмі знерваваўся, калі не змог прабіцца ў фінал. Затое ў суцяшальным паядынку за бронзу не пакінуў сопернику ніводнага шансу. Я недавно перешел в свою категорию 47 килограмм. И у меня не хватило опыта, чтобы стать первым. Вот. Таксама хацеў зламаць стэрэатып заўсёды сярэбранага прызёра і яго партнёр па камандзе Іван Чарнышоў. Барыс даволі лёгка выйшаў у фінал, дзе яго чакаў моцны сопернік. При подготовке к этим соревнованиям я набираю больше физическую силу, там, готовку к приемам, броски, там, в финале будет сложно, там соперник такой сильный будет. Ну, постараюсь выиграть. Але і на гэты раз Іван Чарнышоў стаў сярэбраным прызёрам, а на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару ўзняліся два нашы барцы – Мікіта Барсукоў і Дзімітрый Кучмараў. Яшчэ на рахунку гаспадароў 4 сярэбраныя і 5 бронзавых узнагарод. Спаборніцтва выхаванцаў спартыўных прафсаюзных школ можна назваць генеральнай рэпетыцыяй. Напярэдадні рэспубліканскай спартакіяды па грэка-рымскай барацьбе, якую прэмі абласны цэнтр у маі. Гэты старт паказаў, што ў віцебскіх барцоў ёсць неблагія шансы на ўдалае выступленне. Сергей Сурагін, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Віцебская школа батута мацнейшая ў Еўропе. У абласным савеце дэпутатаў ушанавалі спартсменаў, якія ў складзе нацыянальнай зборнай Беларусі заваявалі 10 узнагарод на чэмпіянаце Еўропы ў Іспаніі. Уладальнікам 2 залатых медалёў стаў віцяблянін Уладзіслаў Ганчароў. Яму не было роўных у індывідуальных скачках. А ў пары з Мікалаем Казаком ён выйграў спаборніцтвы ў сінхронных практыкаваннях. Акрамя таго, мужчынская зборная Беларусі стала сярэбраным прызёрам у камандным турніры. У спаборніцтвах жанчын віцяблянка Ганна Гарчанок прымерала на сябе серабро ў індывідуальных скачках. Не падвялі і нашы юніёры. Бліжэйшы рэзерв нацыянальнай каманды выдатна праявіў сябе ў сінхронных скачках. Сярод юніёраў уладальнікамі золата сталі нашы землякі Мікіта Ільіных і Мікіта Фомченка. У дзяўчынак перамаглі Кацярына Яршова і Паліна Шатько. У камандным заліку беларускія спартсмены заваявалі золата, дзяўчаты сталі уладальніцамі сярэбраных узнагарод. Гражовыя сертыфікаты, кветкі і граматы трыумфатарам еўрапейскага форуму сталі толькі часткай падарункаў, якія падрыхтавалі абласныя ўлады. Сучасныя трэнажоры і сістэма відэапаўтораў павінны ўмацаваць матэрыяльна-тэхнічную базу школы скачкоў на батуце. Успех великолепный. Все наши ребята подтвердили свой статус, свой класс. Ну и продолжаем, конечно, надеяться, что они подтвердят его и на Олимпиаде в Рио-де-Жанейро. Конкуренты есть всегда. Пусть не такие титулованные, как на чемпионате мира, но были, конечно, конкуренты. Это Дмитрий Ушаков, он является серебряным призером Олимпийских игр. Но что-то у него не задалось на этих соревнованиях. Допустил много ошибок. Первый раз проводились полуфиналы на чемпионате Европы. Все-таки это еще дополнительный старт. Это не 2 раза прыгать, тоже 3 раза прыгать, тоже выносливость проверялась. Плюс работа команды, синхронно немножко у нас не получилось. В команде девочки упали. Синхронные прыжки подкачали, но пришлось индивидуально наверстывать. Было страшно выступать, но мы старались, работали. Тренера нам помогали, тренировали нас, работали с нами, терпели нас. Нашы батутысты атрымалі заслужаныя ўзнагароды, а вось чым радуюць балельшчыкаў нашы футбалісты, баскетбалісты і валейбалісты, спяшаецца расказаць наш спартыўны аглядальнік Сергей Мисурагін. Прывітанне. Футбольныя клубы Віцебскай вобласці няўдала пачалі сёлетні чэмпіянат, а таму Нафтан і Віцебск маюць патрэбу ў падтрымцы балельшчыкаў. Дарэчы, як і баскетбольны клуб «Рубон», які выступае ў плэй-офф чэмпіянату Рэспублікі Беларусь. А яшчэ на наступным тыдні Віцебск прыме турнір па грэка-рымскай барацьбе. Гэты старт мае катэгорыю майстарскага, і тут нашым землякам падтрымка будзе таксама абавязкова. Пачну з гульнявых відаў спорту. У панядзелак 11 красавіка футбольны клуб «Віцебск» правядзе выязны паядынак супраць бабруйскай Белшыны. Напярэдадні сапернік згуляў унічыю з крумкачамі 1-1, а каманда абласнога цэнтра ў роўнай барацьбе саступіла Мінску 1-0. Такім чынам падапечным Міхаіла Ясінскага трэба рэабілітавацца ў вачах балельшчыкаў. Перамогу ад сваіх футбалістаў будуць патрабаваць і бабруйчане. Адным словам, матч абяцае быць упартым. Пачатак сустрэчы ў 18 гадзін 30 хвілін. А праз 2 дні ў сераду ўжо абласны цэнтр прыме гульню плэй-офф чэмпіянату
чэмпіянату Беларусі па баскетболе. У серыі да 2 перамог віцебскі «Рубон» сустрэнецца з магілёўскім «Барысфенам». Дагэтуль у нашых землякоў не атрымлівалася абыграць апанента, але нокаут-раунд – гэта зусім іншая атмасфера і гульня. Пажадаем рубонаўцам перапісаць сумную статыстыку. Пачатак сустрэчы на паркеце ЦСКА у 18 гадзін. А вось валейбольнаму клубу «Марка» родныя сцены ўжо не дапамогуць. У розыгрышы плэй-офф нашы землякі двойчы згуляюць на выездзе. Першы тур за 5-8 месцы каманды правядуць па кругавой сістэме. З 14 па 17 красавіка ў Мінску віцебляне памерацца сіламі з валейбольнымі клубамі «Жлобін», «Мапіт» і «Заходні Буг». А зараз да іншых тэм. 15 красавіка ў Віцебску пачнуцца адкрытыя рэспубліканскія спаборніцтвы па спартыўнай акрабатыцы Кубак касманаўтыкі 2016. У дадатковай рэкламе гэты старт не мае патрэбы, бо ён заўсёды збірае прадстаўнічы састаў удзельнікаў. Сёлетнія спаборніцтвы не стануць выключэннем. 16 красавіка ў суботу на арэне віцебскага ЦСКА будзе ладзіцца абласны турнір па вольнай барацьбе памяці заслужанага трэнера БССР Валерыя Зубкова. Спаборніцтвы памяці заснавальніка гэтага віду барацьбы ў вобласці заўсёды збіраюць моцны састаў удзельнікаў. Арганізатары даслалі запрашэнне ў краіны блізкага і далёкага замежжа, а таму ўпэўнены, што балельшчыкі не застануцца расчараванымі і ўбачаць шмат дастойных паядынкаў. Дарэчы, як і прыхільнікі грэка-рымскай барацьбы. У нядзелю таксама ў зале ЦСКА пройдзе турнір памяці героя Савецкага Саюза Льва Даватара. Гэта адзін з турніраў у Беларусі, які мае катэгорыю майстарскага. Каб атрымаць гэта званне, збяруцца мацнейшыя атлеты краіны. Віцебляне таксама маюць на ўвазе гэты турнір, як мінімум у некалькіх вагавых катэгорыях. І завяршыў спартыўны агляд анонсам міжнародных спаборніцтваў. На працягу ўсяго тыдня ў нарвежскім горадзе Ферде будзе праходзіць чэмпіянат Еўропы па цяжкай атлетыцы. У саставе зборнай Беларусі выступяць двое віцеблян – Дар'я Пачобут і Александр Макаренко. Балеем за нашых. І на гэтым, Ольга, мой кароткі спартыўны анонс завершаны. Дзякуй, Сергей. Скажы, як ты ставішся да заняткаў спортам у сталым узросце? Займацца фізкультурай можна і ў 90 гадоў. Гэта абавязкова прынясе карысць. Галоўнае – правільна размеркаваць нагрузку. І тады спорт дасць і сілу, і бадзёрасць. А яшчэ не перашкодзіла б з медыкамі параіцца. Разам да здароўя абласная арганізацыя Беларускага таварыства Чырвонага крыжа сумесна з гарадскім грамадскім аб'яднаннем пажылых людзей «Залаты ўзрост» правяла ў Віцебскім дзяржаўным медуніверсітэце акцыю, прысвечаную сусветнаму дню здароўя. Усе, хто прыйшоў, атрымалі актуальную карысную інфармацыю па здаровым ладзе жыцця. Можна было паспрабаваць сілы ў спартыўных спаборніцтвах і атрымаць кансультацыі па здаровым харчаванні. Мы всегда считаем, что здоровье в руках самих себя. И если ты потратишь сейчас на оплату бассейн, мы ходим, да, то это значит, ты сократишь деньги на лекарства. Поэтому мы всегда должны быть на уровне. И наш девиз нашего золотого возраста – нас не догонишь. Самое ценное, что у нас есть, это наше здоровье. И, к сожалению, с возрастом люди иногда забывают об этом, как-то отмахиваются рукой. Все-таки мы, будущие врачи, мы должны людям напоминать об этом постоянно, чтобы человек в любом возрасте помнил о том, что качество жизни всегда должно быть достойным. Все знают, что нужно делать, например, зарядку, но мало кто ее делает каждый день. Вот наш проект нацелен на то, чтобы люди все-таки включились в продвижение здорового образа жизни, в первую очередь изменив свое собственное поведение. Для этого создаются инициативные группы людей, которые станут оказывать поддержку друг другу в изменении поведения. И такие группы у нас созданы пока только в 2 районах области, в Полоцком и Сенинском районе. Это 2 пилотных региона проекта. Там сейчас действует 6 инициативных групп. Эти группы мало того, что сами стали вести более активный и здоровый образ жизни, стали заниматься фитнесом, больше совершать пеших прогулок, обратили внимание на здоровое питание, на отказ от вредных привычек, они и в своих сообществах стали вести работу по продвижению здорового образа жизни. Полацкі і Сенінскі районы Віцебшчыны 3 гады з'яўляюцца удзельнікамі праекта па здаровым ладзе жыцця, які падтрымлівае швейцарскі Чырвоны крыж. Створаны 6 ініцыятыўных груп з людзей, якія жадаюць змяніць якасць жыцця сваю і аднавяскоўцаў. І такім чынам павысіць адказнасць людзей за ўласнае здароўе. Першая гарадская газета «Віцебічы» святкуе 25-годдзе. Да свайго юбілею рэдакцыя вырашыла зрабіць для чытачоў і для любімага горада 25 добрых спраў. Гэта дабрачынныя мерапрыемствы. Журналісты рыхтуюць падарункі для дзіцячых дамоў, дапамагаюць прытулку для жывёл і знаёмяць сваіх чытачоў з карыснымі захапленнямі. На гэты раз Віцебічы запрасілі іх на майстар-клас па скандынаўскай хадзьбе.
Вітьбічы – вядомы бренд Віцебска. За 25 гадоў наклад газеты застаецца самым высокім у вобласці. Свой юбілей рэдакцыя ўжо пачала адзначаць разам з чытачамі. Усе праекты аб'ядналі адной назвай – 25 добрых спраў. Акции у нас различные, благотворительного в основном плана были. А вот это особая такая акция в нашем ряду. Мы не ожидали, что это будет так массово, потому что бросили клич в газете, и люди записались, и сегодня вот получат консультации, попробуют. Да здароўя лёгкімі крокамі. Газета «Вітьбічы» запросила своих чытачоў на заняткі по популярной зараз скандинавской ходьбе. Инвентарь, специальные палки выдавали на месте. Данный мастер-класс по скандинавской ходьбе является уже двухлетним совместным проектом Витебского медицинского университета и Витебского областного диспансера спортивной медицины, результаты которой были неоднократно представлены на международных и республиканских конференциях. И данный мастер-класс, мы очень рады, нашел поддержку газеты «Вітьбічы». Шмат хто з наведвальнікаў майстар-класа упершыню даведаўся пра скандынаўскую хадьбу. Але былі і тыя, хто займаецца даўно. Асноўнае адрозненне скандынаўскай хадьбы ад звычайнай у тым, што палкі забяспечваюць больш раўнамерную нагрузку на мышцы. Я почитала в газетах, посмотрела в интернете, решила, что это для меня. Купила палочки, и вот уже год я хожу. Ну, как показания, как указывается, легкие, сердце, все мышцы, спина и все остальное. Я очень довольна. Первый шаг, который вы всегда будете делать, это палки остаются сзади. Вы сейчас все мы будем демонстрировать. И вы просто будете идти, тянуть палки сзади. Урачыстасці з нагоды святкавання 25-годдзя газеты «Вітьбічы» вялікі канцэрт у летнім амфітэатры яшчэ наперадзе. Канцэртная праграма, пакуль інтрыга і галоўны падарунак для жыхароў Віцебска. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў, навіны Віцебска. Шпакоўня-дуплянка для птушкі шчасця ў сядзібе Рэпіна ў Здраўнёве фэстам «Хендмейд» сустрэлі Міжнародны дзень птушак. Наш карэспандэнт Настасья Броўка паўдзельнічала ў арыгінальных майстар-класах і натхнілася лірыкай палёту. Арнітолагі кажуць, што вясна наступае толькі тады, калі з цёплых краін пралетаюць 5 птушак. Бусел, зязюля, залацістая шчурка, чорны свіргуль і вясковая ластаўка. Буслоў над Віцебскам ужо бачылі. Хутка прыляцяць і астатнія. Дарэчы, спецыяльна для іх рабілі новае жыллё. Майстар рэзьбы па дрэве Міхась Зянькоў паказаў, як за паўгадзіны бензапілой зрабіць правільную кватэру для птушак навасёлаў. Птушкі жывуць у дуплянках, яны такіх у навакольных умовах, калі. А тут у нас будзе яна крыху такая ўжо рукатворная, але таксама цікавая рэч. А галоўным чынам тое, што падтрымаць тых птушачак, якія прылетаюць у месца, тут холадна, есці няма чаго. Тут у нас і кармушкі развешаныя. Паспрабавалі свае сілы ў незвычайнай справе і наведвальнікі сядзібы Рэпіна. Пасля такога майстар-класа у птушак Здраўнёва з'явіліся не проста новабудоўлі, а цэлы мікрараён. Захватывающе, тем более первый раз бензопилой пользуюсь. Вось чалавек, які ніколі не трымаў у руках пілы і ніколі нічога не рабіў на кшталт гэтага, ён зрабіў. У такой, здавалася б, вельмі простай справе шмат нюансаў. Аказваецца, птушак не вельмі цікавіць знешні выгляд і утульнасць новага жылля. Ёсць больш важныя крытэрыі. Для птицы не важно, как это выглядит, главное, чтобы она там могла гнездиться, чтобы это было недоступно для тех животных, которые разоряют гнезда, в частности для кошек. Схапіць птушку шчасця за хвост зможа не кожны. А вось зрабіць яе сваімі рукамі справа не вельмі складаная. Майстар па валянні з воўны Марына Федаренко раскрыла таямніцы творчага працэсу. Вы когда-нибудь держали в руках птицу счастья? Нет. Что, не приходилось? И даже орнитологи еще ни разу не держали в руках. Но я скажу вам, что мы сейчас с вами держим в руках яйцо птицы счастья и прикладываем усилия, чтобы она у нас воплотилась, скажем, в жизни. Мне очень понравился мастер-класс. Мы из шерсти валяли яйца, потом клали их в мешочек, а доставали, у нас вылуплялись такие вот птенчики. А еще на них были... Что тебя принесет, у меня попалось путешествие. Яшчэ адзін творчы дуэт Таццяны Барысевіч і пратэірэя Александра Захарова прэзентаваў сваю сумесную працу. Прыгожая яркая выстава фота і графікі лірыка палёту падрабязна распавядае пра жыццё птушак. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск.
Са звалкі ў мастацтва супрацоўнікі аўтобуснага парка нумар 1 Віцебска ўпрыгожылі тэрыторыю прадпрыемства незвычайнай экспазіцыяй. Месца на лаве заняў жалезны чалавек, зроблены са старых запасных частак аўтобусаў. Зваршчыкі прадпрыемства ўдыхнулі другое жыццё некалькім дзесяткам спісаных дэталяў. Ад ідэі да рэалізацыі ім спатрэбілася ни много ни мало каля 2 тыдняў. Все еще сделано скульптуру, чисто отходы производства. То бишь не нужны шестерни от двигателей, не нужны шестерни от, то бишь коленвалы, карданные валы, распредвал. Ну, в общем, все, что находили именно выброшенное, утилизированное, все воплотили в жизнь. Гэта не адзінае тварэнне на тэрыторыі аўтапарка. Месяц таму тут у прамым сэнсе слова увекавечылі легендарны Ікарус. Апошні аўтобус эпахальнай маркі адправіўся не на задворкі аўтапарка, а стаў сапраўдным экспанатам. Роўна 120 гадоў таму Віцебск заключыў, кажучы сучаснай мовай, інвестыцыйны дагавор на будаўніцтва электрычнай чыгункі з французам Фернанам Гільёнам. А праз 2 гады па бруку губернскага горада ўжо каціўся першы трамвай. З новым відам пасажырскіх перавозак у горад прыйшла і электраэнергія. Магутнасці пабудаванай станцыі хапіла для асвятлення устаноў, вуліц і нават прыватных дамоў. На трамваі з багатай гісторыяй праехаў Артур Смалякоў. Першы трамвайны вагон у Віцебску пусцілі ў 1898 годзе пад музыку Отто Крамера. Ён прайшоў менавіта тут, па цяперашняй вуліцы Леніна да плошчы Свабоды. Гэта дзіва тэхнікі губернскі горад убачыў раней, чым жыхары Санкт-Петербурга і Масквы. Праз некалькі гадоў віцебскі трамвайны парк налічваў 18 маторных і 16 прычапных вагонаў. Даўжыня першай лініі каля 5 кіламетраў. Працаваць вадзіцелямі электрычнага транспарту ў той час бралі толькі мужчын. Пры ўваходзе яны інтэлігентна падавалі дамам руку. Упершыню вулічны цягнік віцябляне ўбачылі менавіта такім. Мадэль з 2 сапраўднымі электрарухавікамі ў гарадскім трамвайным парку сабралі за 8 месяцаў. Копія вагона 19 стагоддзя сапраўдны гонар депо. Гонарацца тут и экскурсийным транспортом у стиле ретро. Уже мы начали забывать такие трамваи, как РВЗ Рижского вагоностроительного завода. Но мы сохранили один экземпляр, мы его переоборудовали в экскурсионный, и он пользуется иногда популярностью, особенно в летнее время. У нас есть еще несколько трамваев, которые эксплуатировались 30-40 лет назад, даже 50 лет назад, которые при необходимости могут выйти на улицы нашего города. Зараз у Віцебску 9 трамвайных маршрутаў агульнай працягласцю больш за 200 кіламетраў. Гэты від транспарту даўно стаў сімвалам горада. У яго гонар стварылі музей. Экспазіцыя налічвае 5 аддзелаў і больш за 2000 экспанатаў. Документы, макеты вагонаў, фотографии, картины и схемы маршрутов. В нашем музее есть уникальный экспонат «Старая рельса», кусочек старой рельсы фирмы «Бохум» 1898 года выпуска. Да, дети, потрогав ее, загадывают желание. А еще есть у нас тоже очень уникальный экспонат. Это акция бельгийского акционерного общества, которое называлось «Витебские трамваи», которая была недавно выкуплена на одном из аукционов за рубежом. Профессию водитель городского транспорту можно смело отнести до одной из самых складаных и отказных. Нават пасля праходжання строгага отбору при поступлении на службу вытрымліваюць далеко не все. Работа очень тяжелая. Самое сложное – это безопасность, конечно, движения в первую очередь, потому что много сейчас транспорта, много тяжело. Утром надо рано вставать, поздно вечером ложиться. Все приходит с опытом, со временем. Поэтому новички, главное, чтобы они знали инструкцию и ее выполняли. А потом уже опыт придет со временем. Сёння по областным цэнтры штодзень курсируюць каля 60 трамваяў. Водителями працуюць 165 чалавек, 80% жанчыны. Супрацоўнікі дэпо падлічылі, што за 118 гадоў прабег трамвая ў абласным цэнтры склаў каля 600 мільёнаў кіламетраў. Сёння ён упэўнена працягвае свой рух, а гэта значыць, што ў летапіс прадпрыемства і горада будзе ўпісана яшчэ нямала новых сторонак. Артур Смалякоў, Дмітрый Котаў, Александр Прыстаўка, тэлерадыёкампанія «Віцебск».
Гэтыя цікавыя факты пра самы стары від гарадскога грамадскага транспарту наш корэспандэнт даведаўся з трылогіі «Віцебскі трамвай», якую напісаў начальнік віцебскага трамвайна-тралейбуснага ўпраўлення Васіль Паўлючкоў. На гэтым тыдні аўтар прэзентаваў сваю кнігу. Аповед ахоплівае розныя перыяды амаль 120-гадовага летапісу цягніка гарадской электрычнай чыгункі. Вывучэнне гісторыі аднаго са старэйшых відаў пасажырскага транспарту стала для яго справай жыцця. Первая книга – это исторический очерк, вторая книга – это документы и материалы, и третья – люди, события, факты. Значит, это практически на подготовку материала это ушли многие годы. Потом кое-что получилось оформить вот в виде этих документов, в виде этих книг. Праваслаўныя вернікі ў чацвер адзначылі дабравешчанне, адно з важнейшых царкоўных святаў. Яно звязана з хрысціянскім паданнем пра тое, як архангел Гаўрыіл паведаміў Дзеве Марыі, што яна народзіць боскае дзіця. Паводле падання, ў руках архангел трымаў белую лілею, сімвал чысціні і бязгрэшнасці. Свята дабравешчання адно з самых вялікіх. У гэты дзень павінны быць спакой і радасць. Са святам звязана шмат прыкмет. Дабравешчанне без ластавак, халодная вясна. Калі пчала не выходзіць з вулля да дабравешчання, то будзе цёплае ўраджайнае лета, а калі пакажацца раней, то дрэннае, беднае. Гаварылі, што на дабравешчанне птушка гнязда не ўе, а дзяўчына касы не пляце. Нельга было ў гэты дзень ні сеяць, ні пачынаць новыя справы. Лічылася, што на свята прырода абуджаецца ад зімовага сну. А чым на народныя прыкметы адкажуць сіноптыкі? Даведаемся ў нашага корэспандэнта Вікторыі Целяпковай. Вітаю вас! Наступны тыдзень прынясе невялікае пахаладанне і дажджлівае надвор'е. У панядзелак тэмпература паветра яшчэ плюс 12. З аўторка слупкі тэрмометраў пачнуць зніжацца. У чацвер не вышэй за плюс 7. І ўвесь тыдзень зацяжныя дажджы. У пятніцу тэмпература пачне расці і без ападкаў. Субота парадуе плюс 10, плюс 12. Але зноў дождж. Вось такое надвор'е на наступны тыдзень для нас падрыхтавала нябесная канцелярыя. Дзякую, Віка. Дажджы ў красавіку – гэта таксама добрая прыкмета. А яшчэ красавік – асаблівы месяц у жыцці самага дзікага месца ў Беларусі – Бярэзінскага біасфернага запаведніка. Толькі зараз тут можна паназіраць за пералётам мігруючых птушак. А каб убачыць цецерукоў і глушцоў, сюды прыязджаюць натуралісты з усяго свету. Наш корэспандэнт пераканаўся ў тым, што ў самым сэрцы Беларусі існуе тэра інкогніта. У пошуках нязведанай зямлі журналіст-натураліст Себастьян Карбанель аб'ездзіў паўсвету. Ён гід бельгійскай асацыяцыі па захаванні натуральных лясоў. У Бярэзінскі біасферны запаведнік прыехаў упершыню. Упэўнены, на гэты раз яму пашанцуе у акуляр свайго бінокля абавязкова ўбачыць беларускага чырвонакніжніка Дупеля. Здесь множество видов птиц, которые, к сожалению, больше не встречаются в Бельгии. Они исчезли из-за измененного ландшафта, индустриализации. Я надеюсь увидеть тетерева и глухаря. Меня интересуют места их обитания, гнездовья. Лес и болоты, пакінутыя 10 тысяч гадоў таму ледніком, захаваліся тут у некранутым выглядзе. Запаведнік – месца пражывання рэдкіх відаў, якія зніклі ў Еўропе. Тут гняздуецца чорны бусел, а на такавішчах у красавіку збіраюцца дзесяткі глушцоў. У нас существуют тетеревиные, глухариные стационарные таковища. И надо в 12 в час ночи выходить уже на маршрут. 1,5-2 часа идти выше колена по болоту. По GPS-навигатору в темноте. И вот когда наступает рассвет, когда начинают слетаться тетерева, какие они бои устраивают, какие пляски. Это настолько неописуемое зрелище. Назирать за жыццём вадаплаўных можна нават з вады. Байдарачныя туры праводзяць з красавіка па кастрычнік. Супрацоўнікі французскага прыроднага парку «Паўночныя Вагезы» першымі адкрылі байдарачны сезон на Бярэзіне. Сейчас я посещаю Березинский заповедник как турист, а вообще у нас тесное научное сотрудничество. Наш парк «Северные Вагезы» – это горная территория с большими лесными массивами. Есть экосистемы, которые очень схожи с теми, что мы наблюдаем здесь. Мы изучаем их в сравнении. Летась у Бярэзінскім запаведніку побывали 45 тысяч туристов и даследчиков. Сюды приезжали гости из Австралии, Новой Зеландии и Венесуэлы. Сегодня у запаведніку працуюць над реализацией нового туристичного проекта. Атрымали грант Европейского Союза на стварэнне центра міфалагічнага турызму. Аналагаў такому объекту
ў Беларусі няма. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі, Бярэзінскі запаведнік. Новыя ўражанні бясцэнныя і дораць масу станоўчых эмоцый, і зусім не абавязкова ехаць за імі за межы Беларусі. Гэта была выніковая праграма 7 дзён. Сустрэнемся роўна праз тыдзень. Абавязкова правядзіце яго ў добрым настроі. Убачымся!